Кар'ера. Кончык языка павольна дакранаецца да нёба, нібы прабіраючыся скрозь цяністую алею магчымасцяў і амбіцый. Ён як змея, што слізгае праз травінкі жыцця. Кар'ера. 3 склады, якія вядуць да міражу поспеху і бляску, але ў той жа час могуць хаваць за сабой лабірынты няўпэўненасці, сораму, страху. Гэтае слова, якое пачынаецца з тонкага, амаль далікатнага «ка», пераходзіць у цвярдзейшае, амбіцыйнае «р'е», і якое завяршаецца ўрачыстым і нечаканым рэзкім «ра», як кульмінацыя імкненняў і высілкаў. Што такое кар'ера? Што такое праца? Навошта я працую? Пра што гэта ўсё для мяне? Гэта лесвіца, гэта шлях, а можа гэта танец, які я выконваю у сваім тэмпе. А тады які мой тэмп? А ці ёсць у гэтым усім задавальненне? Я шчыра вітаю вас на старонцы падкасту «Праца Ваца», дзе мы будзем разважаць пра тое, што для нас праца і кар'ера, як знайсці тую самую сваю справу. І ўрэшце рэшт зразумець, кім я хачу стаць, калі вырасту, ці не зразумець. І як пры гэтым усім быць шчаслівым.